любога чалавека, акрамя сям'і, ёсць яшчэ і свая радзіма, краіна, дзе ён нарадзіўся, жыве, працуе. Найлепшая магчымасць пазнаёміцца са сваёй краінай – здзейсніць цікавую вандроўку па гарадах і мястэчках. Праект «Кніжная паліца» разам з кнігай Ірыны Зімневай «Вандроўкі па гарадах» запрашаюць выправіцца ў міні-экскурсію па Беларусі і звярнуць увагу на самае значнае і адметнае. Прапанаваная вандроўка толькі нагода для грунтоўнага знаёмства з нашай краінай. Кніга ў займальнай форме знаёміць з гісторыяй і культурай найбуйнейшых беларускіх гарадоў. Вы даведаецеся, чаму крыжакі напалі на ВКЛ, дзе знайсці дзівосную святыню ў Гародні, якія знакамітыя людзі жылі на беларускіх землях. У выданні згадваюцца не толькі важныя імёны і даты, але і распавядаецца пра рэчы, цікавыя для маленькіх чытачоў. Незвычайныя музеі краіны, сталічны парк адпачынку, гродзенскі заапарк і гомельскі цырк. Пра ўсё гэта можна прачытаць у кнізе і пры магчымасці наведаць падчас сямейнага падарожжа. Інфармацыя выкладзена проста і лаканічна. Выданне насычана творчымі заданнямі, якія дапамогуць чытачам засвоіць дадзены матэрыял.